Христе, взнесла любов, живи у покорных чистых сердцах, и прощим скрухой наполняй, почути наши словы думки, и просим скрухой наполняй, почути наши словы думки. К Тебе мы узносим, Пане наш, молитвы с верою незломной, бо прагнем милости Твоей, пробачь нам грешные учинки, бо прагнем милости Твоей, пробачь нам грешные учинки. Мы носим знак Твой на себе, Ты заслоняй своим нас крыжом, про смерть Твою крыж стал святым, каб верных боронить от злого, про смерть Твою крыж стал святым, каб верных боронить от злого. О наш лагодный Володар, Тебе, Отцу Святому Духу, подяка вечная и хвала, нехай учить нестомно. Амен. Подяка вечная и хвала, нехай учить нестомно. Дякуй. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Благословленная Ты, Мария, бо носила Створителя свету, Ты народила того, кто створил Тебе, и навеки застаешься Панною. Розпочинаємо, дорогі брати і сестри, эту святую імшу, як завсёды, кожної суботи ми приходимо до подножия Матці Божої, каб просить яе падтрымки у нашай пілігрымцы до дома Бога Айца, а таксама просить яе заступніцтва, як дзеці прыходзім да любячай маці, просить яе дапамогі у вытрымцы, у ласцы Божай. Гэта святая мша, як заўсёды, адпраўляецца ў інтэнцыі складковай, з якой мы прыходзім да Маці Божай. Молімся, як падзяка Пану Богу і Маці Божай за нараджэнне ад Галены, з просьбай аб Божым благословленні Пяцы Маці Божай, ласцы здароўя, апекі Міхала Арханёла для яе і яе нованароджанай дочкі Камілы, а таксама яна просіць за ўсю сваю сям'ю Харужых. Молімся аб ласцы здароўя, апекі Маці Божай і дароў Духа Святога для Романа Гелай, о Божьем благословлении Пяцы Маці Божай для Владимира Жолтка. Падзяка Маці Божай за атрыманыя дары і ласкі з просьбай аб здароўі душы і цела, моцнай веры, дароў Духа Святога, вызвалення ад налогаў для сямей Михайловских, Бабенко, Красильниковых, Яжевич, Губневич и Шостак,
аб шчаслівым падарожжы для Ханны і аб шчаслівым вяртанні яе дадому, аб ласцы здароўя і апекі Маці Божай для Віктара і Гелены, а таксама аб шчаслівым нараджэнні для Елізаветы. Таксама, дарагія браты і сёстры, сёння будзем мы сведкамі хросту. Таму, дарагія бацькі, пытаюся вас, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце касцёл Божы для Дамініка? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхоўваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус? А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Дамінік, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначу цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыстазбаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Молімся. Милосердний Отче, сьогодні ми з радістю ушановуємо найсвятейшу Маті Твоєго Сина. Просим Себе прос ей заступництва, да поможи нам у слабости нашей, каб мы, покинувши свои грехи, могли досконалиться у цнотах. Проспата нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі во владариці у єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, любов Христа ахапіла нас, якія думаюць, што калі адзін памёр за ўсіх, то ўсе памерлі, а Езус памёр за ўсіх, каб тыя, хто жыве, ужо не дзеля сябе жылі, але дзеля памерлага за іх і ўваскрослага. Таму адгэтуль мы ніколі не ведаем паводле цела, калі ж і ведае Хрыста паводле цела, то сёння ўжо не ведаем. Таму, калі хто ў Хрысце, той новае стварэнне, даўняе мінула, вось сталася новае, але ўсё ад Бога, які праз Езуса Хрыста паяднаў нас з сабою і даў нам служэнне паяднання, таму, што Бог у Хрысце яднаў з сабою свет, не зважаючы на грахі людзей і даючы нам слова паяднання. Таму ад імя Хрыста мы з'яўляемся пасланцамі, як бы самога Бога, які заклікае праз нас. Ад імя Хрыста просім, паяднайцеся з Богам, бо таго, хто не ведаў граху, Ён учыніў грахом замест нас, каб мы ў ім сталіся справядлівасцю Божай. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Милосердний єсть Пан і ласкавий, милосердний єсть Пан і ласкавий. Благослови душа моя Пана,
Твое святое. Благослови, душа моя, Пана, и не забывай про все Его добродействы. Милосердный есть Пан и ласкавый, и Он отпускаю все беззаконие Твое и вылечиваю все Твои хворобы. И Он життё Твое ратує от загубы, литостью и милосердностью Тебе коронуем. Милосердный есть Пан и ласкавый, милосердный есть Пан и ласкавый, долготерпливый и шмат милостивый, не злуется вечно и не палая гневом навеки. Милосердный есть Пан и ласкавый, бо як высоко узносится небо над землею, настолько великая милосердность Пана до тых, кто Его боится. Як далеко усход от заходу, так отдалил от нас Он наши провины. Милосердный есть Пан и ласкавый. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Схили мое сердце до Твоих сведчанняў и дай мне закон Твой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Хвала Тебе, Пане. У той час Jezus сказал своим учням: «Вы чули, что сказано было продкам: не присягай фальшиво, а виконуй перед Богом присяги свои. Я ж кажу вам, не присягайте на Богу, ни небом, бо это посад Божий, ни землею, бо это подножа ног ягоных, ни Иерусалимом, бо это город великого короля, ни головою своей не присягай, бо не можешь ни водного волоса зробить белым або черным. И нехай будет слово ваше, так, не, а что звыш гэтага, тое от злога». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Умиловану Христе Пану, браты и сестры, наше штодзённе жыццё і таксама міжасобнае жыццё між намі заўсёды яно грунтуецца і цесна звязана з рознымі абяцаннямі. Ну і таксама патрабуюць ад кожнага з нас гэтых абяцанняў. Езус Христус, безумоўна, гэтаму не пярэчыць. Калі мы абяцаем і бярэм на сябе гэтае абяцанне, то няхай наша гаворка будзе так, не, як мы чулі ў сённяшнім Евангеліі. І таксама Езус Христус нагадвае і, безумоўна, праз гэта вучыць нас, каб мы не присягали чымсціка,
небом, землею, Єрусалим, ці уласною головою, а так само ні Богом і ні ці іншим. Бо ніщо з гэтага не з'являецца нашай уласнасцю. І, безумоўна, дык як жа мы можам прысягаць гэтым? Найбольш каштоўным павінна быць само, скажем так, галоўнае у прысяге, калі мы, напрыклад, мы камусьці урачыста прысягаем, ці проста між сабою гаворым і, скажем так, прыказваем, самае галоўнае павінна быць гэта наше чалавечае слова. Бо чалавечае слова, яно заўсёды мае нейкую каштоўнасць. І гэтае слова, гэтай прысягі, яно павінна мець такую каштоўнасць, каб не трэба было даваць для яго неба ці зямлю, ці як Єрусалим, ці як уласную галаву, як ставіць прыклад Єсус Христос у сённяшнім Євангеліі. Єсус Христос вучыць нас, каб мы у нашай штодзённасці цанілі слова, бо яно належыць да нас. І яно можа выратаваць таксама жыццё іншага чалавека. Але і таксама, мае дарагія браты і сёстры, трэба памятаць, што забіць чалавека мы можам не толькі у, скажем так, фізічным стопні, але і таксама у духоўным і псіхічным праз чалавечае слова. Єсус Христос менавіта сёння падкрэслівае моц і важнасць Божай міласэрнасці. Бо Божа міласэрнасць, яна з'яўляецца такой штукай універсальнаю. Яна ахоплівае ўсіх людзей, і добрых, і злых, але і таксама яна і ахоплівае усе грахі. Бо Єсус, Ён даруе і прабачае нам усе нашыя грахі, а таксама Ён з'яўляецца урачом, які лечыць усе нашыя хваробы, і духоўныя, і фізічныя. Няма такога граху, які б Бог не мог бы вылечыць, і таксама, каб не мог нам яго адпусціць і дараваць. Магчыма, ёсць частка людзей, якія не разумеюць таго, што Бог, Ён даўца гэтай міласэрнасці, які можа і выслухоўвае кожнага з нас. Але заўсёды Бог ставіць толькі адно патрабаванне, каб кожны з нас, ён гэтага захацеў, каб ён прыйшоў і аддаў Богу усе свае грахі. Таксама, каб ён набраўся смеласці і здольнасці прызнаць свае грахі перад Богам у шчырай споведзі. Єсус Христос, Ён заўсёды заклікае нас, каб мы былі канкрэтнымі у сваіх словах, у сваіх учынках, не толькі адносна веры, але і таксама у нашым штодзённым жыцці. І Єсус дае нам такі прыклад і кажа, што няхай вашая мова будзе так-так, не-не, а што больш за гэта, то гэта заўсёды будзе ад злога.
Хтосьці можа сказаць, што гэта не заўсёды магчыма, што жыццё, яно заўсёды бывае чорна-белым. І што наша жыццё, яно безумоўна залежыць ад абставінаў, ці добрых, ці злых, ці нейтральных. І безумоўна цяжка з гэтым згадзіцца. Але толькі ёсць сітуацыі, у якіх чалавек, напрыклад, проста ён падманвае, ён становіцца хітрым, ён маніпулюе. І бываюць такія моманты, што ён не кажа праўды. Праўду ён хавае па розным, скажем так, прычынам. І адна з такіх, скажем так, праўд, тое, што чалавек, ён пачынае хітрыць і падманваць, гэта будзе заўсёды, што чалавек, ён будзе баяцца вызнаць перад усім, перад самім сабою, што ён чалавек слабы і грэшны, што ён у сваім жыцці робіць памылкі. І дзякуючы ласцы Божай, ён можа гэтыя памылкі ў сваім штодзённым жыцці выправіць. Але дзякуючы ласцы Божай. Заўсёды чалавеку вельмі цяжка ў сваім жыцці, напрыклад, прызнаць што-небудзь, што ён робіць у сваім жыцці злом. Бо заўсёды бывае так, тое, што чалавеку гэтае зло прыемна, ніж праўда і вартасць ласкі Божай і сяброўства з Богам. Таму, мае дарагія браты і сёстры, напэўна, варта прасіць у Пана Бога аб дары мужнасці. Перадусім мужнасці, каб жыць у праўдзе, каб, скажем так, гэтую праўду шанаваць, да гэтай праўды імкнуцца, каб не падманваць перад усім самога сябе і свайго сумлення, каб праўда заўсёды была на першым месцы ў маім жыцці, ніж хлусня. Бо заўсёды вельмі цяжка прымаць праўду, і людзі гэтай праўды, яны баяцца не толькі наконт сябе, але, напэўна, наконт шмат іншых рэчаў, звязаныя са мною. Бо праўда цяжкая і нязручная. І вельмі часта, на жаль, праўда, яна з'яўляецца непажаданая для нас. Але заўсёды трэба памятаць, мае дарагія браты і сёстры, што, нягледзячы на розныя недастаткі, на розныя грахі, на розныя памылкі, якія мы робім і спатыкаемся ў нашым штодзённым жыцці, нягледзячы на ўсё гэта, Бог, ён заўсёды любіць нас такімі, якія мы з'яўляемся. А гэта значыць сапраўднымі, праўдзівымі, а не ідэальнымі. Паўстанем. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, які прымае ласку Хросту,
да яго бацькоў хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб у таямніцы Тваёй смерці і ў васкрасення Ты праз хрост адрадзіў гэтае дзіця і далучыў яго да святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб праз хрост і канфірмацыю Ты зрабіў яго верным вучнем і сведкам Твайго Євангелля. Цябе просім. Молімся, каб праз святасць жыцця Ты прывёў яго да радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Молімся, каб бацькі і хросныя былі для гэтага дзіцяці добрым прыкладам веры. Цябе просім. Молімся, каб заўсёды захоўваў яго Тваю сям'ю ў Тваёй любові. Цябе просім. Молімся, каб ва ўсіх нас Ты аднавіў ласку хросту. Цябе просім. Молімся пра заступніцтва Маці Божай, нашай Пані Яснагорскай, ва ўсіх тых просьбах і інтэнцыях, з якімі мы прыходзім, каб праз яе заступніцтва мы атрымалі пажаданыя ласкі і дары. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Святы Яне Хрысціцелю, Молися за нас. святы Юзефе, Молися за нас. святы Михайле Арханёле, Молися за нас. святые Петра и Пауле, Молитесь за нас. святы Доминик, Молися за нас. все святые Божия, Молитесь за нас. усемогутный вечный Боже, Ты послал у свет Своего Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога. Праз Хрыста, Пана нашага, Амен. няхай абараняе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Благословлен Ты, Боже, Отче усемагутны, бо Ты стварыў ваду, якая ачышчае і падтрымлівае жыццё. Благословлены Ты, Боже, цяпер і навекі. Благословлен Ты, Боже, адзінародны Сыне Езу Хрысте, бо з Твайго боку пролілася вода і кроў, каб са смерці і ў васкрасенне Твайго нарадзіўся касцёл. Благословлены Ты, Боже, цяпер і навекі. Благословлен Ты, Боже, Духу Святы, бо Ты намасціў Хрыста, ахрышчанага ў вадзе Ярдану, каб усе мы маглі быць ахрышчаныя ў Табе. Благословлены Ты, Боже, цяпер і навекі. Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Твайму слузе Дамініку, які у веры касцёла Ты паклікаў да хросту, каб ён меў жыццё вечнае. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесены вамі дзіця, атрымай як дар Божа любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці.
Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прыме хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаемся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаемся. Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаемся. А цяпер ці верыце? Ці верыце ў Бога Отца Усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Верым. Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінароднага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Верым. Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў і ўваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Верым. Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Ці хочаце, каб Дамінік прыняў хрост у веры Касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Сину і Духу Святому, якби і вічний. Амінь. Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучаны да яго народа, прабываў у Хрысце святару прароку і валадару на жыццё вечнае. Амен. Амен. Дамінік, ты стаў новым стварэннем і апрануўся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. Дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясе незабруджанай у жыццё вечнае. Прыміце святло Хрыста. Беремся все правой рукой. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло,
каб ваше дзіця, асветленае Христом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Христе, у Христа апрануліся. Аллилуйя, аллилуйя. Гасім свечку і гэтую свечку захоўваем на першую камунію вашага дзіцяці. Маці, прыйшлі да цябе мы, шчыра раскрыўшы ўсе душы, пачуй ты нашыя просьбы, дапамажы у бядзе. Святая Дева Марыя, просім, малі за нас сына, вядзі дарогай да неба, добрымі быць навучы, добрымі быць навучы. Припавши до твоих ног, мы стоим в полной покоры, жалеем за грехи наши, за все учинки свои. Святая Дева Мария, просим, моли за нас сына, вяди дорогой до неба, добрыми быть навучи, добрыми быть навучи. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Спрадвечны Боже, даючы пашану Маці Твайго Сына, пакорна Цябе просім, няхай святая ахвяра, якую мы Табе складаем, праз ласку Твою учыніць нас самі для Цябе вечным дарам, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты учыніў у сваіх святых, аддаючы пашану свяцейшай Пані Марыі, складаем падзяку за Твою дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты учыніў на ўсёй зямлі і сваю міласэрнасць распасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе слаў людзям збаўцу Езуса Христа, Твайго Сына і нашага Пана. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той,
сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Шаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця, келі збаўлення, дзякуючы, што ўчыні нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, нашим біскупам Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі, праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа з Христом і ў Христе, Табе, Божа Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Гэтае хрышчанае дзіцё будзе Пана Бога называць сваім айцом, таму ад яго імя молімся, як нас навучыў наш Пан. Ojcze nasz, który jest u niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённого дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого.
Просим Тебе, Пане, збав нас от сього злого, да ласкаво супокою дни нашие, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое Твое владарство владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидай вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Супокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, той, кто бере на себе грехи свету, благословленный, покликаный на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, и будзе здароўлена душа моя. Прославляю звера я, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба скрытый для мяне. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Наши почуті помиляются, толькі словы веры тут спраўджаюцца, что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Яго верить справа пэўная, что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Яго верить справа пэўная. Боскость Твоя укрытай на крыжу была, тут же и человечность, то ена Твоя, як злочинец на крыжи, з верой вызнаю, что Ты Бог и человек, збав душу мою. О, Езу, тихий и покорный, сердца мне зроби, да Твоего подобным. О,
Молимся. Милосердный Боже, даючи пошану Маті Твоего Сына, мы приняли сакрамент вечного збавлення. Просим Тебе, щедро надели нас усями потребными ласками, каб мы неоспынно удосконаливались у христианских цнотах, праз Христа Пана нашего. Дякуємо всім за супольную молитву. Теперь примем Божие благословение, а после Божого благословения буде ще набоженство до серця Пана Єзуса. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пан Бог усемогутний, який прас народження Своего Сина у часі наповнив весь світ радостю, нехай благословить гэтому новородженому дитяті, каб яново усім було подобним до Христа. Амен. Пан Бог усемогутний, який дає дар життя на землі і в небі, нехай ласкаво благословить батьку і маті гэтага дитяті, каб так, як цяпер дякують за отримане потомство, яны заўсёды былі ўдзячныя Богу разам са сваім дзіцём. Амен. Пан Бог усемагутны, які адрадзіў нас з вады Духа Святога да вечнага жыцця, няхай шчодра благаславіць гэтых верных сваіх, каб яны заўсёды і ўсюды утрвалі жывую еднасць з усімі народамі Божымі, няхай усіх тут присутних Ён адорить своїм супокоєм. Амен. Няхай благословить Бог усемогутний, Отец і Син і Дух Святий. Амен. Тривайте у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце, Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, Святая Троица, один и Божа, змилуйся над нами. Серця Єсуса, Сина Отця Спрадвечного, змилуйся над нами. Серця Єсуса, во лоні Девы Мати Духом Святым створенное, змилуйся над нами. Серця Єсуса, со Словом Божьим истотно з'єднаное, змилуйся над нами. Серця Єсуса, безбежной величи,
змилуйся над нами, серця Єсуса, святиня Бога, змилуйся над нами, серця Єсуса, сіліба найвищейшого, змилуйся над нами, серця Єсуса, домі Божий, брама неба, змилуйся над нами, серця Єсуса, полымнеючее вогнище милости, змилуйся над нами, серця Єсуса, справедливости, любови, скарбница, змилуйся над нами, серця Єсуса, добрині, любові повнає, змилуйся над нами, серця Єсуса, усіх цноту глибиня бездонная, змилуйся над нами, серця Єсуса, усілякої хвали найдостойнішає, змилуйся над нами, серця Єсуса, володари з'єднання усіх серців, змилуйся над нами, серця Єсуса, у яким усі скарби мудрості і умілості, змилуйся над нами, серця Єсуса, у яким уся повнота божства, змилуйся над нами, серця Єсуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами, серця Єсуса, з повноти якого ми всі отримали, змилуйся над нами, серця Єсуса, терпливої великої милосердності, змилуйся над нами, серця Єсуса, щодре для всіх, хто до Тебе звертається, змилуйся над нами, серця Єсуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами, серця Єсуса, умилостивлення за грехи наші, змилуйся над нами, серця Єсуса, наповнене снявами, змилуйся над нами, серця Єсуса, злочинствами нашими змучене, змилуйся над нами, серця Єсуса, послухмяне аж до смерти, змилуйся над нами, серця Єсуса, дідой пробитое, змилуйся над нами, серця Єсуса, криниця усілякого сутішення, змилуйся над нами, серця Єсуса, життю і воскрешення наше,
Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, змилуй, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе гріх світу, змилуйся над нами. Jezu cichy i pokorny serca, Учини серце наше до Твоего подобными. Молимся. Усемогутный, вечно Боже, гля на серце намільшого Сина Своего и на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоей милосердности, и даруй им у ім'я Сина Своего Єсуса Христа, який з Тобою живе и владарить на веки вечные. О Єсу, намилейший откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтара. Ми Твоя уласність і Тобі належить хочем. Сьогодні кожен з нас щиро дається на святейшему серцу Твоему, как еще боль з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповеди Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу навоскавейший, и притули усіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, але ніколи не отступися от Тебе, але сином марнотравним, які Тебе покинули. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь владаром для тих, хто помилково ці праз нязгоду одлучився від себе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир, а дерекостьо Твой безпечною свободою, дай усім народам супокой і згоду. Учини, каб на усій землі від краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло до нас збавлення. Яму хвала і пашана навіки. Амен. Даруй Матці Боже наше Пані Ясногорській, усі наші інтенції з просьби, з якими ми приходимо на гэтую святую імшу. Молимся у інтенції подяки Пану Богу, Матці Ясногорській, за щасливе народження дитяти от Елены, просить об здоровье души и тела, об опеце Матери Божией, об Божьем благословении для себе, для ее дочки Камилы, для своего мужа, а так само для усіх семей хороших. Молимся об ласце здоровья, опеки Матери Божией, дару Духа Святого до Романа Гулецкого. Молимся о Божьем благословении пецы Матери Божией для Владимира Жолтка. Молимся подяка Матери Божией за отриманные дары и ласки с просьбой об здоровье души и тела, моцной веры, даров Духа Святого, об вызволении от налогов для семей Михаловских, Бабенко, Красильниковых, Яжевич, Губневич, Шостак, об счастливым подороже для Ганны и об счастливом вертании додому, об ласце здоровья и опеце Матери Божией для Виктора и Гелены и об счастливом народжении для Елизаветы. Твоей обороне даемся, Святая Богородица, у наших потребах не погоржай молением нашим, аль до всякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пані наша, опекунка наша, суцяшальниця наша,
Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas doruczaj, Synu swojemu nas oddawaj. Гэтый величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, святло веры принясе. Молимся. Panie Boże, nam godno прославлять укритого на святейшем сакраменті Твоего Сына, який був забитий за нас, як ягня, каб ми могли оглядать Його у вечной хвале, який живи во водарить на веки вечные. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно. Хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно. Хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно. Хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Иисус тихий и покорный сердцем, мое сердце прошу супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред тобой. Иисус тихий и покорный сердцем, мое сердце прошу супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред тобой. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie